Гэта суб'ектыў на Белсаце, Сцяпан Святлоў, прывітанне. Сёння пачынаем з тэрміновай навіны. Александр Григорьевич зняўся з выбараў. Тысячы людзей на вуліцах, песні, танцы, феерверкі і ўсеагульнае свята. Калі б не адно але. З выбараў зняўся Александр Григорьевич Таболіч, лідер гурта «Зніч». Іншы Александр Трохатсоткавіч Прусакоў, на жаль, працягвае несумленную барацьбу, і Юлія Михайлаўна Цяльпук распавядзе некаторыя падрабязнасці. Куды не крочыць нага Лукашэнкі, паўсюль гучыць выразнае папярэджанне. На кону даже не стабильная Беларусь, чистенькая и уютная, а на кону независимость страны. Перакладаем. На коне незалежнасць краіны ад Лукашэнкі. Я никому не позволю сломать эту страну. Я хочу, чтобы меня понимали вы и другие, что для меня нет большей ценности, чем Беларусь. Перакладаем. Няма большай каштоўнасці, чым кіраванне Беларуссю. Выбарчае змаганне ідзе. Дзейны кіраўнік наведвае рэгіёны, дзе адказвае на зручныя пытанні. Уважаемый Александр Григорьевич, так случилось, что в этом году президентские выборы совпадут с другой, не менее горячей и важной порой для нашей страны. Это уборка урожая. У меня простой вопрос. Не помешает ли первое событие вторым? Эта пандемия началась, когда мы посевную ввязались. И для меня было главное посеять. Вот знаете, вовремя посеяли, сделали. Смотри, какая погода. И дожди. Вся зеленая Беларусь. Все растет. Выборы, не выборы. Главное для меня и для всех задача, на что я ориентирую своих подчиненных, это уборка. Калі б у іншых гарадзенцаў была магчымасць запытацца ў Лукашэнкі, яны б не пасароміліся. У меня столько пытаний, и одно, видите, Копьён Ушков вернулся у свой колгас, и там сидел за сараем, и все. Ой, я вам скажу, я всю ночь почти не спала, я думала, боже, что бы я ему наговорила. У него, наверное, уши завяли. Когда он уже уйдет в отставку? Это бессенсовно. Человек живе в іншай реальности. За 26 год он настолько отдалился от народу, что он нас не чуе. А таму сустракалі кіраўніка пастановачным натоўпам толькі на прадпрыемстве «Гродна-Азот», якое наведваў. Што камера Белсату пачула за плотам прадпрыемства. Что хотела сказать, как и все, наверное, чтобы он пошел в отставку, потому что здесь жизнь просто невыносимая в Беларуси. Да, хотелось бы, наверное, чтобы это был последний его приезд. Апроч размоваў пра тое, хто ёсць Беларусь, вядзецца пра абарону дзяржаўнай супрацьвіруснай стратэгіі. Мы поступили правильно. Тот, кто изолировал народ, получил вторую волну. То радует, что вы больше выписываете с больницы людей, чем отправляете в больницу. Калі гэта не пра радзільнае аддзяленне, то пра чарговы беларускі цуд. А мерапрыемствы масавыя і аператыўныя, аднак, праводзяцца ўсё часцей. Як-ніяк, выбарчая кампанія. З прэтэндэнтаў у выбарчы бюлетэнь дзяржава скрэсліла ўжо дваіх канкурэнтаў нязменнага. И выборы мы проведем, вы не волнуйтесь. Проведем, что у нас первые выборы. Главное, чтобы мы страну не потеряли. Чтобы мы не отдали страну разгильдяям и тем, которые обещают, что с вертолета будем деньги разбрасывать. Хто куды грошы скідваў ці падкідваў, яшчэ пытанне. Сувязь паміж Ціханаўскім і Бабарыка відавочная. Так званая нарабаваная у іх знайшлі ў аднолькавых смеццевых мяхах. Калі заўтра такія знойдуць і ў Валера Цапкала, паходжанне сродкаў будзе цалкам зразумелым. Вялікія грошы, вялікія праблемы. Малыя грошы не прынцыповыя. Зачем штрафовать пожилую женщину, которая у дороги продает, например, ведро яблок или картошки, притом собственного огорода? Я думаю, что лучше будет, если мы везде, хотя трудно уже сказать, где их только нет, организуем мини-рынки, поставим прилавки возле деревень или в людных местах. Гэтыя лаўкі на просьбу нязменнага кіраўніка некалі прыбіралі, але не ў выбарчы год. Юлія Цяльпук, суб'ектыў. А студыйную частку ўжо па традыцыі пачнем з пазітыўных навінаў. У Беларусі нарэшце дазволілі займацца тролінгам. І хоць гутарка тут, вядома, пра рыбацтва, якога троля гэта турбуе. Другое, у Сашы 3% хутка сядзе. Сядзе, калі вы, спадарства, будзеце назіраць за выбарамі і галасаваць не той асадкай, якая будзе на выбарчым участку, бо паглядзіце, як бывае. Паставілі вы птушку за аднаго кандыдата, а яны проста потым узялі і спалілі
у прамым сэнсе ваш голас. Таму спадарства заўжды са сваёй асадкай. Ну і застаемся ў тэме выбараў, яны ўсё бліжэй і, як кажуць, знайдзі штосьці на фота. Вось на гэтым фота трэба знайсці казу. Я, шчыра кажучы, не адразу ж знайшоў, не зразумеў, дзе тут каза і куды яны бягуць, але ўзгадаў, што любая каза працуе перадусім для казла. Ну, ці як гэта ў жывёлаў называецца. Александр Рыгорович, узгадаем, у яго таксама ёсць шмат козачак, адзін з лекаў супраць каранавіруса, вось, магчыма, адна з гэтых козачак тут і прадстаўленая. А вось ці пераможа ён у выбарах? Сумленна, вядома ж, не. А так, бадай з упэўненасцю могуць сказаць толькі астролагі. Вось мы і звярнуліся да іх, сказалі, што зараз дапамагае вельмі вражба на прусаках. Да прыкладу, калі вы бачыце прусака ярка-сіняга, рагатага і з чалавечым голасам, віншуем, у вас белая гарачка. Бо не можаш перад вамі стаяць сам кіраўнік краіны, які, я нагадаю, за ўладу сінімі пальцамі абяцаў не трымацца. Будьте уверены, и я посиневшими пальцами за кресло держаться не буду, если вы откажете мне в доверии. Да рэчы, у нас ужо з'явілася эксклюзіўнае відэа звароту Лукашэнкі да народу пасля выбараў. У нас прошли президентские выборы. Мы выбирали наш путь, который не принесет людям ничего, кроме бед и страданий. И сколько бы лет ни прошло, скажу твердо, каждому из вас найдите свое счастье в далеких далях на ближайшие 5 лет. И пусть чарующий ласковый свет внутренней смуты вдруг начинает играть яркими красками, пока существует человечество. Ну не можа быць усё добра, ні ў воднай краіне ў свеце няма, каб усё было добра. Дык вось у Беларусі, калі не ўсё добра, то вінаватыя усе, акрамя аднаго. Разгайдаць яны хочуць краіну, вось міліцыянты ўжо нават і на арэлі пачалі складаць пратаколы, каб не расхіствалі сітуацыю. Вораг не пройдзе. Што ж гэта робіцца? Зусім з глузду з'язджаюць, у соцсетках пачынаюць задаваць рэзонныя пытанні. Александр Григорьевич, а кого вы сейчас видите? Я вижу следующего президента Беларуси. Хотя нет, это я просто смотрю в зеркало. А вось цікава, калі Лукашенко глядзіць у люстэрка, ці не сорамна яму. Ці не сорамна, што перад ягоным прыездам, толькі перад ягоным прыездам пачынаюць нарэшце упрыгожваць гарады. А чё делаем? Работаем? Саша 3% завтра приезжает. Бордюры плохо стоят, надо поделать. IT-сторона, нанотехнологии, с чайника поливаем, асфальт делаем. Немец бы увидел, повесился бы. Так, а тут что у нас делают? Люк чуть-чуть кривой. Саша может кофе чуть-чуть разлить у себя в машине. Дальше вон все пилим, делаем. Усё прыводзяць у парадак, то бок раней быў беспарадак. Вось ці не сорамна яму, што медыкаў выганяюць вышчыпваць траўку проста ў халатах. Ці не сорамна, што скрозь асфальт, які нядаўна паклалі ў берасці, прабіваецца тая самая траўка, і гэта выглядае як цуд. Ну, добра, што Лукашенко ў люстэрка не глядзіць. Двух Лукашэнак мы б, напэўна, не вытрымалі, хаця іх і так ужо 1, 2, 3... 4 Лукашэнкі ўжо і так у Беларусі, таму гаспадарства. Але не адчайвайцеся, хутка восень і на поўдзень будуць ляцець як пералётныя качкі, гэтак і пералётныя боінгі. Рыхтуюцца ўжо да адлёту ў цёплыя арабскія краіны. Вось такія ў інтэрнэце ходзяць карцінкі. Што ж, будзем спадзявацца, што назад яны ўжо не вернуцца і зазяе зноў сонца над нашай краінай і пабачыць перспектывы працоўныя і моладзь не будзе так актыўна з'язджаць за мяжу. І станем мы нармальнай еўрапейскай краінай і перастануць пазбаўляць акрэдытацыі канал Белсат, не будуць рабіць вось гэтыя выбрыкі, калі не пускаюць нават спартовых журналістаў на футбол. Дарэчы, вось пра футбол. Як вядома, у часе пандэміі увесь свет, англамоўныя, асабліва заўзятары, сачылі за беларускім футболам, але не толькі таму, што выключна ў нашай краіне праводзіўся чэмпіянат, але і таму, што некаторыя назвы беларускіх клубаў па-ангельску гучаць вельмі
дзіўна. Чэмпіёнам у гэтым сэнсе стаў футбольны клуб са Слуцку, пераклад якога гучыць як Слацк, то бок дзяўчына з паніжанай сацыяльнай адказнасцю. На прызавым месцы і жодзінскі падводны баявы снарад «Тарпеда», на чарговы матч якога намеснік начальніка мясцовага РАУС уласна і не пусціў нашых журналістаў. Аднак гутарка пойдзе не пра гэта, гутарка ўсё ж пойдзе пра назвы, пра лінгвістыку, і ў гэтым нам дапаможа некалі міжнародны аглядальнік Белсату Алесь Сіліч. Эстафету голаду з назваў усходнееўрапейскіх футбольных клубаў распачаў у свой час расійскі «Факел» з Варонежу, які прыйшлося нават пераймяноўваць, бо за мяжой у гэтай назве чулі непрыстойны заклік. Не пашэнціла ў гэтым сэнсе сёлета і клубу з цудоўнага беларускага мястэчка, слаўнага сваімі паясамі ды гісторыяй збройнага чыну. У нашага клуба «Слац-Кей» адразу з'явіліся тысячы фанатаў. Я ўяўляю, як іхныя заўзятары чакалі, як з'явяцца на полі гэтыя самыя прасталыткі Кей. Ці, скажам, чыясьці служба протаколу. Неважна, чыя. Батэ, сярэднеангельскі заўзятар, прачытае як «бейт». І ў яго адразу ўзнікне асацыяцыя са словам «бейт», якое іначай пішацца, але азначае «прынада». Каго нашая Батэ хоча прынадзіць? Гарадзея, мяркуе перакладчыца Вольга Калацкая, у Брытаніі гучыць амаль як «ашалееш, так?» Іслач у замежжы прачытаюць як «I slouch», што азначае «я туляюся па завуголлі». Неман гучыць падобна на «нейман», чалавек, які гагоча як конь. Дынама Брэст гучыць як «дынама грудзі», а дынама Мінск як «дынама жвавая дзеўка адорва». Белшына. Другі корань будзе чытацца як «шайна». Мой ангельскі сябар і калега Джим Дынглі сказаў, што «шайна» – гэта ў іхным старым сленгу сіняк пад вокам, падбітае вока. Вось такое атрымліваецца «бел шайна». Некі з французскім акцэнтам альбо італьянскім «бель» з падбітым вокам. Прэсавы сакратар клубу «Крумкачы», які за мяжой часцей успрымаюць як населены пункт пад Менскам, а зусім не як род птушак, сцвярджае, што ў назвах беларускіх футбольных камандаў эратычная тэматыка не адзіная. Когда было извержение вулкана, которое я выговорить название до сих пор не могу, исландского, да, из 16 букв, люди смеялись, говорили, ой, какой, а никто не задумывался, что у нас есть клуб Гомбел-Жол-Дол-Транс, название у которого 17 букв, даже на одно больше, чем у исландского вулкана. Я думаю, что люди за рубежом точно так же не могут его выигрывать и смеются, как мы над исландским вулканом. А ці смяюцца з назвы свайго улюбёнага жодзінскага клубу «Тарпеда», якая азначае самарухомы падводны баявы снарад, ягоныя заўзятары? Посмотрим сегодня по игре, как они, самодвижущиеся. Торпедируем всех соперников, поэтому «Торпеда». Вперед! Слово «торпеда» абсолютно не режет слух. И пусть это название, как говорится, символично, пусть даже с военным снарядом, но пусть бороздят просторы нашего футбола. Можно сразу другие клубы подбивать и выходить на первое место. Ну, чтобы как «Торпеда» идет в цель, да? Чтобы они также голы забивали сегодня. І ўсё ж дадаюць адмыслоўцы, ляпы здараюцца і з назвамі замежных футбольных клубаў, а не толькі беларускіх. І таму ў слоўнік ці ў Google варта зазіраць усім. Як вы яхту назавяце, так яна і паплыве. Спяваў калісьці капітан Урунгель з савецкага мультшэдэўру. Залтыя словы, калі б футбольныя менеджеры больш сур'ёзна ставіліся да падбору назваў іхных футбольных клубаў, можа тады і гулялі б яны больш сур'ёзна, у тым ліку на міжнароднай арэне. Алесь Сіліч, Суб'ектыў. А на гэтым сёння ўсё. Дзякую вам за ўвагу. Заставайцеся з каналамі Нехта. Ну і з Белсатам.